На сценах па ўвежы паўднёва-ўсходняй казармы сляды ад куль, напамін аб чэрвені 41-га. Да вайны тут была сталовая 84-га стралковага палка. Рэстаўрацыі музейны аб'ект чакаў доўга. Ужо ў 2019 годзе тут з'явіцца дыарама летапіс Брэсцкай крэпасці. Рэалізаваць планы дазволіць дапамога саюзнай дзяржавы. Мы давно думали о том, что это очень хороший объект для того, чтобы его музеифицировать, поскольку он достаточно неплохо сохранился, частично был уже отремонтирован. Ну и это такой уникальный объект на территории крепости, единственная полубашня, которая сохранилась из 4 бывших здесь еще 40-е годы 19 века. Усяго ў праекце капітальнага рамонту, рэстаўрацыі і музеіфікацыі аб'ектаў Брэсцкай крэпасці 16 мерапрыемстваў. Ужо ў наступным годзе на рэалізацыю праекта з бюджэту саюзнай дзяржавы накіруюць 96 мільёнаў расійскіх рублёў. У планах кансервацыі руін казармы 333-га стралковага палка, Белага палаца, стварэнне экспазіцыі ў 5-м форце. На Кобрынскім узмацаванні размесціцца экспазіцыя абароны ўсходняга форта. Менавіта тут прыняў апошні бой майор Пётр Гаўрылаў. Создается творческая группа, мы будем планировать каждый зал, художественное его насыщение, безусловно-предметный ряд, использовать в первую очередь те фонды, которые у нас имеются, а их у нас достаточно, только уже более 90 тысяч предметов у нас в фондах нашего музея. Задумка не перенасыщать развлекательными, будем так, какими-то формами работы музейными. Постараемся, по крайней мере, чтобы они присутствовали, но не преобладали над предметным рядом. Уже 22 снежня пасля перапынку зноў адчыніць дзверы і казарма былога парахавога склепа. Тут узнавілі перадваенную абстаноўку клуба 98-га асобнага супрацьтанкавага артылерыйскага дывізіёна. Для экспазіцыі нават набылі рарытэтныя піяніна 1912 года. З'явіўся і ленінскі пакой. У глыбі казармы размесціцца дыарама аб першых днях абароны крэпасці. Сродкі на рэканструкцыю рэспубліканскія і мецэнатаў. Большие были проведены работы, было, скажем так, тепловлажностный режим здесь должен быть определенный для создания экспозиции. Были проведены эти работы, естественно, определенная там расчистка и так далее. И теперь там, скажем так, будет создана полноценная экспозиция. Мы еще планируем там проведение различных мероприятий, каких-то, возможно, театральных постановок, возможно, какого-то интерактива для молодежных организаций и для самых маленьких. Рэалізаваць маштабны праект рэстаўрацыі галоўнага мемарыяла Беларусі плануецца за 3 гады. Евгения Мороз, Роман Филютич, телерадиокомпания «Брест».